Добрый день усім добрым людям. Сегодня я нахожусь у вёсцы Ваевичи Клічаўскага района Могилевской области. И что меня тут удивило, это вот всякие прыгожие тут у них листва. Ну, листва прыгожие, але насамрэч все астатняе не вельмі прыгожа. И такого я бачыў, калі ехаў сюды, поўна. Вось некалі жили люди, радовались, аддавали дзяцей, а зараз усё гэта прышло ў заняпад. Выросли, уехали ў город, магчыма, за мяжу, а гэта бацькаўскае гняздо, бацькаўская сядзіба. Вось так зараз выглядае. А некалі было вельмі прыгожа тут. Это было давно, а зараз толькі вось капоты замест агарожы. Ну і такое не толькі тут. Мы зараз пройдем крыху далей. Побач з той хатай стаіць вось яшчэ одна хата. Некалі нават на ёй быў нейкі нумар, але зараз гэта ўсё выглядае вось так. Напружанне тут даўно не існуе. Усё, што магчыма, тут людзі пазабіралі сабе, каб будавацца хутчэй за ўсё, а гэта пераўтварылася вось у такое. О, бачыце, нават бэлькі пазразалі. Вось уже трэба было бэлькі. Ну а што, калі кінутая? Гэта вось сучасная такая вёска Ваевича. І такога, каб хто бачыў. Вось сене, тут ганак некалі быў. Там, відаць, гумно. Так само гадаваліся людзі. Выраслі, разляцеліся. Ну, замест гэтага будуецца нешта ўжо больш прывабнае. А гэты род адсюль сышоў. Сышоў і недзе, я спадзяюся, вельмі добра жыве. Але жыццё тут есть, не ўсё так сумна. Вось калі паглядзець, тут побач стаіць нейчая сядзіба, бліжэй я уже не буду падыходзіць. Тут і дом файны, і плот, і вараты, і там хутчэй за ўсё лазня. То і жыццё працягваецца. Працягваецца, дзякуй Богу. А там далей уже рака, рэчка там. Вольса, где можно ловить рыбу, и там заліўныя лугі. Ось тут нехто уклаўся. І прычым з дарогі гэтага зусім не бачна, а бачна толькі ось такое відовішча.